Бабруйская крэпасць, лінія Сталіна і вядомая кожнаму школьніку брэсцкая крэпасць. Але ці чулі вы што-небудзь пра гродзенскую крэпасць? Не, а яна ёсць. Нягледзячы на яе паўразбураны стан, фарты крэпасці атачаюць увесь горад, ды яшчэ складаюцца з дзвюх ліній абароны, прычым некаторыя яе фрагменты знаходзяцца літаральна ў спальных раёнах горада. Цікава? Тады ставце падабайку, падпісвайцеся на канал і мы пачынаем. Гродзенскім фартам ужо больш за 100 гадоў. Верагодна, што падчас экскурсіі на Аўгустоўскі канал вы наведвалі першы альбо другі форт, як самыя вядомыя і папулярныя сярод турыстаў. Але такіх абарончых збудаванняў планавалася больш за 50, таму давайце разбірацца. Будаўніцтва абарончых фартоў пачалося ў 1912 годзе, па загадзе імператара Мікалая II. Новая крэпасць павінна была складацца з 13 фартоў, а таксама 19 літарных і 23 нумарных апорных пунктаў. За 2 гады да пачатку Першай сусветнай вайны паспелі пабудаваць 9 фартоў, 22 будынка казарм і штабоў, а таксама некаторыя літарныя апорныя пункты. У жніўні 1912 года ў Гродна прыязджаў Мікалай II, каб паглядзець, як адбываецца будаўніцтва фартоў. На будаўніцтве фартоў працавалі не толькі вайскоўцы, але і вольнанаёмныя. Сялянам з суседніх вёсак за адну павозку шчэбню плацілі 15 рублёў. Вялікія на тыя часы грошы, бо сярэдні заробак працоўнага ў 1914 годзе быў 22 рублі. Будаўніцтва толькі 1/4 форта склала 2 мільёны 300 тысяч рублёў, а ўсяго на будаўніцтва 13 фартоў выдаткавалі 16 мільёнаў рублёў. Першыя крепасныя часткі сфармавалі ў перыяд 1913-1914 гадоў. Сярод іх нават былі гродзенская крепасная лётніцкая рота і крепасны авіяцыйны атрад. Дарэчы, іх мы ўзгадывалі ў нашым відэа пра гісторыю гродзенскіх аэрапортаў, таму паглядзіце, калі яшчэ не бачылі. Крепасныя артылерыйскія часткі пачалі фарміраваць толькі летам 1914 года. Перад самым пачаткам Першай сусветнай вайны, а сапёрныя і тэлеграфныя батальёны ўвогуле заарганізавалі ў 1915 годзе. Цікава, што з боку ворага фарты былі амаль небачныя, бо закрываліся пяском і травой, а вось з іх цалкам было бачна поле і наступаючае войска. Амаль усе гродзенскія фарты і апорныя пункты ўзарвалі падчас вайны, калі рускія войскі адступалі з Гродна. Лепш за ўсё захаваліся форт нумар 9, на якім амаль не вяліся баявыя дзеянні, а таксама форт нумар 4, які не дазволілі ўзарваць салдаты, бо шмат параненых аднапалчанаў знаходзіліся ўнутры збудавання. Хоць форты не ўзарвалі, жыцці салдат выратаваць не атрымалася, бо іх забілі нямецкія войскі, якія захапілі форт. У выніку вайна паказала, што фарты не апраўдалі сябе як абарончыя рубяжы. Падчас Другой сусветнай вайны на фартах таксама адбываліся баявыя дзеянні. У ліпені 1944 года на працягу некалькіх дзён на першым форце трымалі абарону савецкія войскі. Разбураны падчас Першай сусветнай вайны, ён усё роўна заставаўся перашкодай для танкавай дывізіі вермахта, якая ўзяла ў акружэнне савецкіх салдат. А вось форт нумар 2 нямецкія войскі выкарыстоўвалі як месца для смяротнай кары мірных жыхароў Гродна. Менавіта там у 1942 годзе расстралялі заснавальніка гродзенскага заапарка Яна Кахановскага. Дарэчы, калі хочаце, каб мы распавялі пра гродзенскі заапарк, падтрымайце гэта відэа падабайкай і каментаром. Гродзенская крэпасць, пра якую мы распавялі, гэта першая лінія абароны. Насамрэч, першыя гродзенскія фарты пачалі будаваць яшчэ ў канцы 19 стагоддзя. У 1887 годзе генеральны штаб рускай арміі прыняў рашэнне аб будаўніцтве ў Гродні ўзмоцненай пазіцыі. Яна павінна была складацца з 5 земляных фартоў і абараняць пераправы праз Нёман. 4 з іх размяшчаліся вакол занёманскага фарштата, а 1 на правым беразе Нёмана. Пасля Другой сусветнай вайны з-за актыўнай забудовы Гродна земляныя фарты былі моцна пашкоджаны. Лепш за ўсё захаваўся форт нумар 1. Яго выратавала тое, што ён знаходзіцца ў лесапарку Пышкі, і яго можна адшукаць дасюль. З фартоў паўднёвай пазіцыі лепш за ўсё захаваўся форт нумар 4. Ён знаходзіцца побач з гродзенскім шпіталём нумар 4 на Вішняўцы. Таксама можна ўбачыць элементы землянога вала на месцы былога форта нумар 2. Зараз там размяшчаецца стадыён Абутнік каля школы нумар 12, а вось ад астатніх фартоў узмоцненай пазіцыі не захавалася нічога.
Калі вам спадабалася відэа, то не пашкадуйце падабайку і падпішыцеся на наш канал, калі яшчэ не зрабілі гэтага.